21 на гадзінніках, самыя апошнія і актуальныя навіны ў аб'ектыве. Вітаю гаспадарства, з вами Віталь Бабін, і мы пачынаем ужо зараз. Коронавірус ахапіў амаль усю Беларусь. В моей бригаде на данный момент, не знаю, может, пару человек на больничном. И то неизвестно, с чем, простуда нет. Знаю, но просто нежелательно хотела отвечать, без комментариев. Эпідэмія коронавіруса, што будзе з беларускай эканомікай? Пацерпяць практычна ўсе прадпрыемствы прамысловасці, асабліва тыя, што заточаныя на экспарт, гэта металургія, нафтаперапрацоўка. Іх ужо больш за 2 десяткі. Хто ідзе на прэзідэнцтва? То я не спарринг партнер и никоим образом не спойлер. А пачынаем з пандэміі, якая ахапіла амаль усе рэгіёны нашай краіны. Як вынікае з афіцыйнай інфармацыі, прынамсі у 100 са 118 раёнаў краіны ёсць пацверджаныя выпадкі COVID-19. Звесткі падае радыё «Свабода». Найбольш ад небяспечнага віруса пацярпела Віцебшчына. На менш ніж у некаторых раённых шпіталях не хапае месцаў для хворых. Ольга Старасціна. У Беларусі сярод постсавецкіх дзяржаваў і краінаў-суседак самы высокі паказнік пацверджаных выпадкаў COVID-19 на мільён чалавек. Коронавірус упэўнена крочыць па рэгіёнах Беларусі і не абмінае сталіцы. Як распавялі працаўнікі сталічнага дому друку, больш за 20 чалавек захварэлі на коронавірус. Адна працаўніца памерла. Я хожу на работу, рискую тоже своим здоровьем. Ну а что делать? Ограничительные меры, но это надо было сделать давно, и когда первый смертный случай произошел. Ходим на работу потихонечку, стараемся меньше общаться друг с другом. В центре Европы страна сошла с ума. Не вся страна, так сказать, голова. Агулам у краіне зарэгістравалі амаль 26 тысячаў чалавек са станоўчым тэстам на коронавірус. Памерлі 146 чалавек. Аднак Міністэрства аховы здароўя не паведамляе пра колькасць пацыентаў, якім робяць штучную вентыляцыю лёгкіх. Няма звестак і пра тое, колькі чалавек з дыягназам коронавірус выпісалі на амбулаторнае лячэнне. Людзі самі спрабуюць найчасцей ананімна паінфармаваць медыі ды блогераў пра тое, што адбываецца ў іхным атачэнні. Адміністрацыя Менскага мэблевага цэнтру масава адпраўляе сваіх працоўных заражацца коронавірусам. Пры гэтым на самім прадпрыемстве вельмі шмат працоўных застаюцца на бальнічных. Былі 2 ці 3 пацверджаныя выпадкі COVID-19. Гэтыя працоўныя да гэтага часу на бальнічных. Памяшканняў не дэзінфікуюць. Павесілі толькі антысептыкі і раз на 2 тыдні выдаюць па таннай масачцы. Здымачная група Белсату паехала ў Маладзечна, дзе месціцца згаданае прадпрыемства. І сапраўды працаўнікі мусяць прайсці медкамісію, але большасць тых, каго мы апыталі, небяспекі ў гэтым не бачаць. Нас не с коронавирусом отправляют просто каждые 2 года. Мы проходим техосмотр. Такого нету. Обычно идешь, вот руки можешь, антисептик сделать, там маски дают, но это уже по желанию как-то, как хочешь. В принципе, я считаю, что я вообще уже переболел еще в апреле месяце этим вирусом. В моей бригаде на данный момент, не знаю, может, пару человек на больничном. И то неизвестно, с чем, простуда нет. Знаю, но просто нежелательно хотела отвечать, без комментариев. А гэта дзіцячы аздараўленчы летнік у вёсцы Замасцяна на Гарадзеншчыне, які цяпер пераабсталёваюць пад стацыянар для хворых на COVID-19. Гэтак Белсату паведамілі будаўнікі, якія ў дамках ставяць сценкі, каб імаверныя пацыенты ляжалі асобна. Аднак кіраўніцтва летніка зняпраўджвае гэтую інфармацию. Это фейк, полнейший фейк. Никакой информации, касающейся того, что к нам будет кто-то поступать больной, нету. У нас все сотрудники здоровые. В данный момент ведутся работы подготовки к оздоровительному сезону. С 1 числа у нас планируется оздоравливать деток, поэтому ничего у нас нету. Затое коронавірус выявілі на горадні Азоце ў 21 працаўніка, а таксама ў студэнтаў Гарадзенскага аграрнага універсітэту. Як паведамілі нашым журналістам медыкі інфекцыйнага шпіталю, там сёння зарэгістравалі першую смерць ад COVID-19. Болей пра сітуацыю ў горадні глядзіце ў заўтрашнім рэпартажы. Ольга Старасціна, Белсат. Нанесла шкоду інтарэсам краіны ды спрыяла распаўсюду панічных настрояў. Інтэрнэт-выданне «Медіапалесія» аштрафавалі на 3240 рублёў за публікацыю, у якой памылкова паведамлялася пра смерць аднаго з хворых на коронавірусную інфекцыю. 6 апреля я узнала как раз, что мы являемся сетевым СМИ. И это был первый документ, это было предупреждение. На момент публикации мы не являлись сетевым изданием. И суд этот аргумент даже не учел.
Інфармацыя з'явілася 4 красавіка. Медіа Палесе написала, што не змагло атрымаць адказаў з афіцыйных крыніцаў, таму звярнулася да знаёмага лекара. Медык сказаў, што пацыент памёр, але аказалася памыліўся. Праз 15 хвілінаў публікацыю знялі. І хоць сваякі хворага не мелі прэтэнзіяў да выдання, праз 2 дні міліцыя склала пратакол, у якім было адзначана, што дадзеная публікацыя, цытата, нанесла шкоду нацыянальным інтарэсам Беларусі. Шпацыры на свежым паветры і заняткі спорта. Вялікая Брытанія змякчае карантинныя захады. У краіне зафіксавалі самае вялікае падзенне эканомікі, пачынаючы з 2008 года. 2% за першы квартал. Але ўрад працягвае падтрымліваць працаўнікоў, якія праз каронавірус сышлі ў змушаныя адпачынкі. Мы назіраем уплыў каронавіруса на нашу эканоміку, таму мы зрабілі беспрэцэдэнтныя захады, якія маюць падтрымаць людзей, захаваць іхныя працоўныя месцы і даходы ў цяжкі час. Таму мы працягнулі праграму да кастрычніка. Праграма закранае 1 мільён прадпрыемстваў і 7,5 мільёнаў чалавек. Гэта чвэрць усіх працаўнікоў у краіне. Людзі будуць атрымліваць 80% свайго заробку, але са жніўня ўрад заклікае кампаніі сплочваць частку выдаткаў на рэалізацыю праграмы. Улады амерыканскіх штатаў вяртаюць апараты штучнай вентыляцыі лёгкіх, прывезеныя з Расіі, заяўляючы, што ў шпіталях іх не выкарыстоўвалі. Федэральнае агенцтва надзвычайных сітуацыяў адзначае, што вядзецца пра апараты Авента, вытворчасці уральскага прыборабудаўнічага заводу. Цягам апошніх дзён у Расіі адбыліся 2 пажары ў больніцах, падчас якіх загінулі 6 чалавек. Меркаваная прычына пажараў – кароткія замыканні ў апаратах Авента. У Расіі іх выкарыстанне прыпынілі. У суседняй Польшчы паслабілі карантинныя абмежаванні, але кантроль на межах з суседзямі краінамі Еўразвязу працягнуты яшчэ на месяц да 12 чэрвеня. Тым часам група еўрадэпутатаў звярнулася да старшыні Еўракамісіі з просьбаю паскорыць адкрыццё межаў унутры звязу, бо цяпер розніца ў эпідэмічнай сітуацыі паміж краінамі нязначная. Рост беспрацоўя і падзенне заробкаў. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця прагназуе нашай краіне істотны крызіс. Пакім каронакрызіс ударыць наймацней і што рабіць звычайнаму беларусу, апавядзе Александр Папко. Замест цеплага росту 5% падзенне валавога ўнутранага прадукту. Пандэмія COVID-19 прымусіла Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця пераглядзець эканамічны прагноз для Беларусі. Што нясе нам рэцэсія? Знижение официальной занятости и замены больш высокооплачиваемых вакансий на меншаоплачиваемые. На лета нас чакае эканамічны рост, прагназуе Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця. Аднак ён не скампенсуе ўсіх стратаў ад каронавіруса. Нацыянальны банк аб'явіў, што праз тыдзень знізіць стаўку рэфінансавання да гістарычнага мінімуму да 8%. Ці таннейшыя крэдыты ажывяць гаспадарку? В обычный кризис банк мог бы посмотреть на счета компании и понять, что эта компания находится в устойчивом положении, она эффективна, ее продукция пользуется спросом и ей стоит дать кредит. Сейчас даже самая успешная компания с хорошим конкурентоспособным продуктом может остаться без рынка сбыта. Якія эканамічныя прачуванні маюць звычайныя беларусы? Запытаемся у жыхароў Гомля. Все закрывается, все, рабочих мест нет. Откуда оно будет лучше? К лучшему мы не идем. Только хуже. Наша экономика легла и лежит она полумертвая, что непонятно, что ли. Туристы не работают, транспортники не работают, производственникам некуда девать товар, затарены склады. Кто работает у нас? На думку эканамістаў, каронакрызіс у нашай краіне ударыць як па металургіі ды машынабудаванні, так і па дробным гандлі, рэстаранах, гатэлях і нават IT. Якую стратэгію разумней прыняць у такой сітуацыі? Трымаць грошы проста ў цвёрдай валюце, а не інвеставаць у нешта, таму што працяг крызісу непрадказальны і вартасць можа згубіць што заўгодна. Паводле Еўрапейскага банку, уразлівая эканоміку Беларусі робіць празмерная залежнасць ад расійскага рынку. Эканоміка краіны, у якую ідзе 41% нашага экспарту, у выніку патаннення нафты ўпадзе на 4,5%. Александр Папко, Белсат. 10 сотняў арышту за тое, што чакаў на лаўцы суда над паплечнікамі. Суддзя савецкага раёну сталіцы Вера Галаўкова пакарала Пятра Маркелава паводле артыкулаў хуліганства і непадпарадкавання законнаму распараджэнню. Затрымалі актывіста моладзевага блоку ў панядзелак у тым жа судзе. Разам з сябрамі Маркелаў спрабаваў даведацца інфармацыю аб працэсе над Лізаветаю Пракопчык і Данілам Лаўрэцкім.
Сведкі казалі, што Петя супраціўляўся, што ён рваў нейкае фірмовае вось гэта абмундзіраванне і збіраўся збегчы, і там яны пацвярджаюць, што да, былі такія захады на тое, каб збегчы, а на відэа Петя ідзе. Бацькам, праваабаронцам і сябрам 2 дні не казалі, дзе Пётр Маркелаў, і не давалі інфармацыі пра час і дзень суда. У Віцебску вызвалілі сябра партыі БНФ Александра Іллінца, арыштаванага на 5 сотняў за ўдзел у кармленні галубоў 3 траўня. Я просил руководства, а начальников дать мне позвонить. Они мне отказывали под любыми предлогами. То у них образ сломан, то у них еще какая-то проблема. Не давали мне 5 суток звонить. Мать волновалась, где я и что. Александра Іллінца затрымалі 8 траўня. Пасля складання пратаколу змясцілі ў ізалятар часовага ўтрымання, дзе ён правёў 3 дні да суда. Журналіст Зміцер Лупач выйшаў з рэанімацыі пасля гіпертанічнага крызу. 11 траўня з суда яго забрала хуткая. Ужо ў панядзелак ён мусіць вярнуцца пад арышт. Прадстаўніцтва АБСЕ ў пытаннях свабоды медыяў прыняло адмысловую заяву з засуджэннем арыштаў 4 беларускіх журналістаў і патрабаваннем іхнага вызвалення. Беларуская асацыяцыя журналістаў збірае сродкі для падтрымання сем'яў зняволеных. Усё даўжэйшая чарга тых, хто хоча стаць прэзідэнтам Беларусі. Цэнтр выбаркам прыняў 10 заяў аб рэгістрацыі ініцыятыўных групаў. Сярод прэтэндэнтаў у кандыдаты актывістка Вольга Нікалайчык, адзін з лідараў кампаніі «Гавры праўду» Андрэй Дзмітрыеў, экс-кіраўнік Белгазпрамбанку Віктар Бабарыка, былая дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая. А хто яшчэ хоча зрабіць выклік Лукашэнку, ведае Галіна Абакунчык. Праваабаронцы за свабодныя выбары распачынаюць працэдуру назірання за хадою прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. У традыцыйную практыку назірання свае ўнёскі зрабіла і пандэмія каронавірусу. Ужо першую канферэнцыю заснавальнікі ініцыятывы арганізавалі ў онлайн-фармаце. Праваабаронцы ставяць задачу пракантраляваць захаванне правоў усіх удзельнікаў выбарчай кампаніі, як заяўнікаў на вышэйшую дзяржаўную пасаду, так і выбарнікаў. І таксама адзначаюць, правы і першых і другіх былі парушаны ў першы ж дзень кампаніі. Адзначылася масавым пераследам грамадскіх актывістаў, якія па ўсёй Беларусі выказвалі свой мірны пратэст. Это больш за 100 чалавек было затрымана. І самае прыкрае тое, што затрымлівались тыя, хто не прымалі ўдзел у гэтым мерапрыемстве, але па сутнасці сваёй грамадзянскай пазіцыі, сваёй функцыі ў грамадстве выконвалі ролю альбо журналістаў, альбо назіральнікаў. Праваабаронцы таксама заяўляюць пра парушэнне правоў Сергея Ціханаўскага, затрыманага падчас згаданых мірных вулічных акцыяў. Цяпер блогера пазбаўляюць магчымасці зарэгістраваць сваю ініцыятыўную групу. Пра прэзідэнцкія амбіцыі заяўляе і іншы блогер Павел Спірын, аўтар фільму «Айчым», прысвечанага Александру Лукашэнку. В мою инициативную группу хотят вступить и директора школ, заучи, врачи, районных больниц, в том числе города Минска, района в городе Минске. Просто все абсолютно хотят перемен. Экс-міліцыянт, фермер, бізнес-вумен, былы сябра камуністычнай партыі, айцішнік і апазіцыянер. Такі пералік прэтэндэнтаў гатовых пазмагацца за прэзідэнцкі фатэль. Сярод іншых і Ганна Канапацкая, былая дэпутатка Палаты прадстаўнікоў. Я считаю, что все мои действия и в Палате представителей, и сейчас как раз-таки говорят о том, что я не спарринг-партнер и никоим образом не спойлер. И давайте будем говорить о том, что я единственная сегодня позволяю себе говорить о том, что действительно у нас в Беларуси диктатура. Пра сваё жаданне ўдзельнічаць у выбарах заявіў таксама былы кіраўнік Белгазпрамбанку Віктар Бабарыка. Цяпер у ягонай ініцыятыўнай групе 500 чалавек. Але Бабарыка запісаў і відэазварот, у якім заклікаў далучыцца таксама іншых людзей, каб павялічыць сваю каманду да 150 тысяч удзельнікаў. Я осознаю, что кроме барьеров, которые установлены законодательством Республики Беларусь, существует чисто человеческий барьер, а именно эпидемиологическая ситуация с ковидом. Так вот, 150 тысяч членов инициативной группы – это решение этой проблемы. Никуда уходить не надо, и мы с вами получим альтернативные выборы. Пра намер удзельнічаць у выбарчай кампаніі ў якасці кандыдатаў на прэзідэнта на сёння заявілі каля 2 десяткаў чалавек. Рэгістрацыя ініцыятыўных групаў для збору подпісаў завяршаецца паслязаўтра, у пятніцу 15 траўня. Галіна Абакунчык, Белсат.
Сёння исполняется 115 гадоў з дня народзінаў выбітнай беларускай акторкі Стэфаніі Станюты. На сцэне Купалаўскага тэатру яна працавала амаль 70 гадоў, увасобіўшы сотні роляў і здабыўшы любоў некалькіх пакаленняў гледачоў. Яскравыя вобразы народная артыстка СССР стварыла і ў кіно. Шляхам акторкі прайшлася Александра Дорская. Вытанчаная, інтэлігентная, з балетнай паставай. Такой Стэфанію Станюту бачылі гледачы. Яна пражыла 95 гадоў і да апошніх дзён выходзіла на сцэну. Маючы шляхетнае паходжанне, аднолькава бліскуча грала і шекспіраўскіх гераіняў у маладосці, і сялянак у савецкія гады. І заўжды жыла мастацтвам, нават калі гуляла з любімым унукам. Мы гулялі ў розныя гульні і раптам, калі яна заставалася адна ў пакоі, я пачынаў чуць зусім іншую бабулю, і яна пачынала прамаўляць свае дыялогі сцэнічныя, ці, можа быць, са сцэнарыя фільма. І я тады разумеў неяк вельмі арганічна, што бабуля працуе, яна ўжо перанеслась у нейкі паралельны сусвет. А ўпершыню яна выйшла на сцэну яшчэ дзіцём. У 1918 годзе, калі абвесцілі БНР, яна ўжо танчыла і спявала ў першым таварыстве беларускай драмы і камедыі. Увогуле, усе знакавыя падзеі 20-га стагоддзя прайшлі перад ейнымі вачыма. Успаміны акторкі засталіся ў кнігах сына пісьменніка Александра Станюты. Яна нават бачыла апошняга цара расійскай імперыі. Яна бачыла дэспата Сталіна. Яна каталася на менскай концы, якую, дарэчы, называла галавакружная. То бок яна бачыла Менск такім, якім мы яго ўжо ніколі не пабачым. Слава прыйшла да яе ўжо, калі яна грала гераіняў сталага веку. У 1981-м Станюта знялася ў фільме «Развітанне» Ларысы Шапіцкі і Элія Маклімова. Моцны вобраз сялянкі Дар'і зрабіў яе сапраўднай зоркай. А пасля падарунак любімай акторцы зрабіў рэжысёр Мікалай Пенігін. Спектакль «Гаральд і Мод», дзе яна грала фактычна самую сябе. Маладую душою, вясёлую і цікаўную да жыцця пажылую даму, у якую закохваецца 18-гадовы юнак. Ёй быў уласцівы нейкі такі хрысціянскі буддызм. Яна бачыла прыгажосць у малым. Яна магла сказаць: «Птушачка маленькая, але ў яе ўсё, як божашка зрабіў». І вось гэтая ўласцівасць захапляцца штодзённым, яна сведчыць аб тым, што душа не мае ўзросту. Усмешку актрысы мы бачым на праспекце Незалежнасці. У гэтым доме яна жыла пасля вайны. У Менску ёсць таксама і вуліца Стэфаніі Станюты, але месціцца яна у элітным пасёлку Дана Холдынгс. І прагуляцца там не здолелі нават родныя артысткі. Але, безумоўна, Стэфанія Станюта – легенда і сімвал гораду. Вельмі важна, калі ў горадзе ёсць дынастыі. Мы назіраем цяпер праўнучку, якая так лёгка танчыць, такая гнуткая, такая прыгажуня. І марыла всё жыццё танчыць і Стэфанія. Дарэчы, я ведаю ў горадзе ўжо некалькі дзяўчат, якіх завуць Стэфанія, менавіта ў гонар нашай Стэфаніі. Талент і лёгкасць, з якой яна ўмела жыць, і праз гады натхняюць не толькі тэатралаў. Александра Дорская, Белсат. На гэтым у нас усё. Зазірайце часцей на нашу старонку belsat.eu і апранайцеся цяплей. Халоднае надвор'е захаваецца і заўтра, а ўначы сіноптыкі абяцаюць замаразкі і мокры снег. Я ж з вамі развітваюся да заўтра. Добрага вечара.